ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Łaska Pana naszego Jezusa Chrysta i любов Бога Ojca i jedność Ducha Świętego niechaj будут z wami усіми. Радуйся, вельце. Это почуем в первом читании, что мы маем радоваться. А чем радоваться? Тем, что Бог нам дает доброе надворье, тем, что мы маем jeszcze nie tak drenne w naszym życiu, jak nam zdaється, tym, że jest sakramenty i tym, że nasze życie jest życiem Bożym. Świętую mszę sprawuję za róże różańcowe, prosić dla ich Bożego błogosławienia, tak samo w tych intencjach, w jakich oni молятся. Перепросим Бога за наши грехи, как мы могли годно зложить эту наисвятейшую ахвяру. Spowiadаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Наисвятейшую, всюди Панну Марию, усіх аньолов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня. Да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wyżyniach Bogu, a na ziemi supokoi ludziom dobrej woli. Chwalim Ciebie, błogosławiajem Ciebie, kłaniajem się Tobie, proslawiajem Ciebie, dziękuję Tobie, dla wielkiej chwały Twojej. Panie Boża, Wolodaru Niebiesny, Boża Ojcze Всемогутny, Panie Synie Jedynorodny, Jezu Chryste, Panie Boża, Baranku Boży, Synie Ojca, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, przyjmij molenie nasze. Jaki siedzisz praworucz Ojca, zmiłuj się nad nami, bo tylko Ty święty, tylko Ty nasz Pan, tylko Ty najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, uchwale Boga Ojca. Amen. Molim się. Боже, Ты праз принижение Твоего Сына поднял упадлое человечество, одари своих верных святою радостью, и учеников, вызволенные с неволи греху, они досягнули вечного счастья. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Czytanie z księgi proroka Zacharii. Tak każe Pan: Радуйся моцно, дочка Сиона, веселися, дочка Иерусалима, вось король твой иде до тебе. Справедливый, збавчий, покорный, який еде на осле, на осляняті, дитяті ослицы. И знищу колесницы с Ефраима и коней с Иерусалима. И сломанный будет боевой лук, и он обвестить народом мир. И володарство ягоное будет от мора до мора, и от раки аж до краев земли. Это Слово Божие.
Тебе славить, Бог и Владар мой. Буду Тебе славить, Бог и Владар мой. Буду звеличивать Тебе, Бог и Владар мой. Благословлять имя Твое навеки. Каждый день благословлять Тебе буду и восхвалять имя Твое навеки вечные. Буду Тебе славить, Бог и Владар мой. Пан милосердный и ласкавый, долготерпливый, шмат милостивый. Пан добрый до всех, и милосердность Его над усими створениями ягоными. Буду Тебе славить, Бог и Владар мой. Нехай славит Тебе, Пане, усе Твои створения, и все святые Твои благословляют Тебе. Нехай оповедают про славу Твоего владарства и могутность Твою обвящают. Буду Тебе славить, Бог и Владар мой. Пан верный во всех своих словах и святый во всех своих справах. Пан подтримливая всех, кто падает, и подымает всех пригнеченных. Буду Тебе славить, Бог и Владар мой. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, вы не ў целе, але ў духу, калі толькі Дух Божы жыве ў вас. Калі ж хто не мае Христовага духу, то не належыць яму. Калі дух таго, хто воскресіў Христа з мёртвых, жыве ў вас, дык той, хто воскресіў Христа з мёртвых, ажывіць і вашыя смяротныя целы праз духа свайго, які жыве ў вас. Таму, браты, мы не даўжнікі цела, каб жыць паводле цела, бо калі жывеце паводле цела, то памрэце, а калі забіваеце духам учынкі цялесныя, жыць будзеце. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Благословленный Ты, Отче, Пан неба и земли, бо Ты открыл таямницы владарства детям. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. У той час, адказваючы, Езус сказаў: «Праслаўляю Цябе, Ойча, Пан неба і зямлі, што Ты схаваў гэта ад мудрых і разумных і адкрыў гэта дзецям. Так, Ойча, бо такая была Твоя добрая воля. Усё перададзена мне айцом маім, і ніхто не ведае Сына,
апроч Айца, і ніхто не ведае Айца, апроч Сына і таго, каму Сын захоча адкрыць. Прыйдзіце да мяне усе спрацаваныя і абцяжарныя, і я супакою вас. Вазьміце ярмо маё на сябе і навучыцеся ад мяне, бо я ціхы і пакорны сэрцам, і знойдзеце спакой для душаў вашых, бо ярмо маё любая і цяжар мой лёгкі. Гэта слова Пана. Так як на самым пачатку святой імшы сказаў, сапраўды першая кніга прарока Захарія гаворыць: так кажа Пан, радуйцеся моцна, радуйся моцна, дачка Сіёна, весяліся, дачка Єрузалем. Вось кароль твой ідзе да цябе, справядлівы і збаўчы, пакорны, які едзе на асле. То ў чым праяўляецца радасць паводле прарока Захарія, які да нас сёння гаворыць? Бо гэта дзіўная радасць, таму што мы маем радавацца таму, што едзе да нас Бог у нашае сэрца. Чи мы мелі хоць раз сапраўдную радасць? Я думаю, што так. Асабліва дзеці, дзіцячая радасць, яна вельмі добрая, конечно, нетрывалая, так як і наша вялікая радасць нетрывалая. Памятаеце, гаварыў, якія радасці мы можам мець? Можа мець вельмі добрую радасць, хтосьці там быў прыглошаны кудысьці на якуюсьці вечарынку, напрыклад, танцуе з дзяўчынай, файна танцуецца, тут у галаве званочак бім-бім, трэба будзе заплаціць, і ўжо канец радасці. Пака танцаваў, не думаў, то добра было, а калі чалавек пачаў думаць, то ўжо радасць прападае. Таксама хтосьці пашоў на якісьці дзень нараджэння, сядзіць там, добра гуляюць, трохи выпілі, і тут такі званочак у голову, алі заўтра галава будзе балець. І ўжо канец радасці. Была яна, але прапала. Чаму мы маем радавацца? Чи хоць раз мы узрадаваліся таму, што з раніцы устаем, хтосьці купіў сабе добры аўтамабіль, адкрывае акно, стаіць, есть радасць. А сон имеў кепскі, не? Во сне то думаў, што ўжо ўкралі аўтамабіль, а не акно з раніцы. Ёсць радасць, ёсць. Хтосьці купіў вялікі тэлевізор, з раніцы уже устае, адразу ўключае, вместо того, каб зрабіць знак крыжа, працуе, добра, што яшчэ працуе, добра. Гваранцыя есть, то яшчэ працуе. Та якая гэта наша радасць сапраўдная павінна быць? У чым яна праяўляецца? Чи хто з вас з раніцы чысціць зубы, і тут у галаву звоночак? О, пан Бог ёсць! І ўзрадаваўся гэтым. О, пане Боже, яшчэ і святы Пётр ёсць, і Павел святы ёсць, святыя ёсць якія. Ой, сакраменты ёсць, але радасць. Чи мелі з гэтага мы хоць раз радасць? З гэтага, што мы з'яўляемся хрысціянамі, бо Езус гаворыць: радуйся моцно, дачка Сіёна, весяліся, дачка Єрузалем. З гэтага паводу, што ёсць хрысціянства, з гэтага паводу, што ёсць Бог на зямле. Але, як услышалі, на чым едзе пан Езус? Памятаеце, усё жыццё Езуса, усё жыццё распачалося ад восліка, і на гэтым самым восліку уехаў да Іерусаліма і памёр. Памёр, забілі, укрыжавалі мучаніцкай смерцю. Аддаў сваё жыццё. Та у чым праяўляецца гэта радасць? Усё паводле сённяшняга прарока Захарія, у пакоры. Пакора. Уже не першы дзень мы турбуем гэтае пытанне пакора. Гавару, што пакора гэта не пыха. Пыха, чалавек пышны думае толькі пра сябе. Дык вось, усё хрысціянства, браты і сёстры, едзе на таком восліку. Нам бы хацелася, каб хтосьці прыйшоў у касцёл, тут штосьці ксёндз сказаў, альбо ксёндз адпраўляе святую імшу і ўносіцца паўметра над алтаром, лятае. Прыходили бы ўсе глядзець, як это адбываецца. Это ж немагчыма, але кожны ксёндз, як адпраўляе святую імшу, то лётае над алтаром. Мы мелі бы на пачатак шмат людзей, з цікавасці, конечно, прыйшлі бы, але потом бы палавіну з іх бы адступіла. Можа, большая частка сказалі бы: а, ксёндз только фокусы паказвае. І што было бы? Я бы паказваў сапраўды якіясьці цуды, якія звязаныя са мной, а не паказваў бы найважнейшага цуда, які адбываецца на алтары, які падчас якой
Ісус Христос віддає своє життя для нас, для нашого збавлення. Покора. Покорний їде на восліку. Тяжко. Не, хто є з вас на коні? Конь дубича, не? Як ударить у землю, то чуєш, що сидиш на коні. А на восліку, що вослік? Тидик, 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 тидик. І часами може остановитися. Пам'ятаєте, гэты фільм «Кавказская пленница», як Шурик ехав на гэтым восліку, потім його тянув за собою. Так само і едзе, ведаеце, що християнство едзе на гэтым восліку. Часами треба тянуться. Тянуть себе, каб адкрыць Пана Бога ў сваём сэрцы. Каб знайсці якуюсьці радасць з гэтага, што я з'яўляюся хрысціянінам, пра якую сёння гаворыць так вельмі моцна прарок Захарый. Ён абвясціць народам мір, і валадарства ягонае будзе ад мора да мора і ад ракі аж да краёў зямлі. І пра гэтую самую пакору сёння гаворыцца у Евангелии. Прославляю Тебе, Пане Божа, неба і зямлі, што Ты закрыў гэта перад мудрымі і разумнымі, а адкрыў гэта дзецям. Бо дзіця, оно не такое мудрае, як ведаем, мне дзіцяці трэба паказваць, гэта можна рабіць, гэта нельзя рабіць, гэта агонь, гэта нельзя дотронуцца, бо можна папарыцца, і так далее, і так далее. Паказваем, што добро, а што зло. А мы ж людзі мудрыя. Чалавек мудры і мудрэйшы, тым болей хоча быць Богам. Богам самым для сябе. Але гэта было бы добра, каб самым для сябе. Але яшчэ хоча быць Богам для другога кагосьці. Мы ж не любім, як нас хто-небудзь, напрыклад, запрасіў куда-небудзь. Мы ўжо спакаваліся, прыгатаўліваліся да гэтага выезду 2 месяца, бо вельмі добрае спадарожжа, і дзень перад гэтым выездам позвонілі бы, сказалі: ведаеш што, няма для цябе месца, мы кагосьці другога дашлі на твоё месца. Што было бы? Мяне? Як ён мог зрабіць? Я? Та я тут, так я ім пакажу потом. Ну, у нас такая натура, бо мы хацелі бы адразу адгрызціся. Прыйдзе момант, я яму адплачу за гэта. Я яшчэ прыпомню. Але Ісус Христос гаворыць, пакорны едзе на асёлку, і сам ехаў на гэтым восліку, да якога нас сёння прызывае. Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя, абцяжарныя, і я супакою вас. Вазьміце ярмо маё на сябе і навучыцеся ад мяне, бо я ціхы і пакорны сэрцам, і знойдзеце супакой для вашых душаў. Бо ярмо маё любая, а цяжар мой лёгкі. Быў хоць для каго-небудзь цяжар калісьці лёгкі? Можа быць, калі хлопец пазнаў дзяўчыну і такую несе на руках, ты моя лёгенькая, але тут же падаеш, рукі адрываюцца, але цянуць себе яшчэ. Пакажу, што это лёгкі цяжар такі. Данясу тебе до пэўнага моманту ў жыцці, а потом кіну. Ну і так ёсць часамі, сапраўды. Нібы лёгкі цяжар, лёгкі, але трэба трошкі паднапрашчыся, каб гэты цяжар несці. Ісус Христос гаворыць, як гэта можа быць? Ярмо моя любая, а цяжар лёгкі. В які спосаб? Як гэта ўсё можна зразумець? Бо толькі пакорны чалавек, который попросіць у дапамогі у Пана Бога. Што я гавару дапамогі у Пана Бога? Мы нават не ўмеем прасіць дапамогі адзін аднаго. Мы штосьці бы хацелі зрабіць, каб заіснець, каб быць у свеце кімсьці. Дапамога? Мне чыясьці дапамога не патрэбная. Навошта яна мне патрэбная? Я сам, я пакажу, як я ўмею. Я. І чалавек не мае з гэтага радасці, бо ён сам зрабіў, замучыўся, і ніхто гэтага не дацаніў. І ўсё. І няма радасці з гэтага. Але калі я папрашу дапамогу з кагосьці, хто мне дапаможа, то радасць будзе. Будзе чаму? Бо я не буду замучаны, каб радавацца. Ісус Христос гаворыць, папрасіце дапамогі мяне, запрасіце ў сэрца сваё мяне, а ваша радасць будзе вельмі вялікая. І апошняя рэч, пра якую сёння хачу вам сказаць. Я ціхы і пакорны сэрцам. Чи мы можам быць ціхымі людзьмі, каб сапраўды знайсці гэтую пакору? Бо з сапраўднай пакоры сэрца ёсць сапраўдная радасць, пра якую сёння і гаворыць не толькі сённяшняе чытанне, але таксама і малітва, якую мы чыталі. Божа, Ты праз праніжэнне Твайго Сына паяднаў упадлае чалавечества, а дары сваіх верных святою радасцю.
святою радасцю. Чи мы маем святую радасць? Радасць таго, што мы сёння ў свеце маем збаўленне. Тое самае збаўленне, на якое прарокі, которые чакалі шмат тысяч гадоў, а мы сёння гэта маем. Мы прыйшлі сюда, каб атрымаць гэтае збаўленне, каб пасяліцца з гэтага стала, са стала Слова Божага і са стала Эўхарыстыі. А затым і ўчыні, каб вызваленыя з няволі граху, яны дасягнулі вечнага шчасця. Аман. Веру в адзінага Бога, Айца Ўсемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрэсення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Да Бога, які шчодра адорвае нас сваімі дарамі, скіруем нашыя малітвы. Молимся за ўсіх біскупаў, каб плённа працавалі на карысць евангелізацыі свету. Цябе просім. Молимся за ўсіх ахрышчаных, каб у сваім жыцці кіраваліся Божымі запаведзямі. Цябе просім. Молимся за тых, хто прысвяціў сваё жыццё абвяшчэнню добрай навіны, каб яны маглі ўбачыць плён сваёй працы і напоўніліся Божай радасцю. Цябе просім. Молимся за маладыя сужанствы, каб клапаціліся аб развіцці веры і згодна з ёю укладоўвалі сваё жыццё. Цябе просім. Молимся за людзей, расчараваных жыццёвымі няўдачамі, каб спадзяваліся не толькі на ўласныя сілы, але і на дапамогу Пана Бога. Цябе просім. Молимся за нас тут сабраных, каб мы умелі распазнаваць Божую волю і з радасцю яе выконвалі. Цябе просім. Молимся ў інтэнцыі, якой справавана святая імша, за ружы ружанцовыя і ў тых інтэнцыях, якіх яны моляцца, каб добры Бог прыняў іхнія малітвы і выслухаў згодна з свайго святой воляй. Цябе просім. Молимся аб уратаванні свету ад эпідэміі, у інтэнцыі ўсіх хворых, лекараў, супрацоўнікаў службы аховы здароўя, а таксама за памерлых ад гэтай страшнай хваробы, каб добры Бог прыняў іх валадарства небеснае. Цябе просім. Божа, крыніца жыцця і святасці, выслухай нашыя просьбы і ўчыні, каб мы, адноўленыя моцаю Тваёй ласкі, маглі верна Табе служыць праз Хрыста, Пана нашага.
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Боже наш Ойче, нехай нас очистить ахвяра, якую мы Тебе складаем, и нехай з дня у день веде нас до життя, что чекає нас у небе праз Христа Пана нашого. Ksiądz Aleksander spowiadає, коли хто би хотів, можна скористати сакраменту сповіді. Пан з вами. У гору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага, бо Ён з літасці да грэшнага чалавечаства нарадзіўся з Панны Марыі, праз свою муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстане даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разом з імі усклікаючи. Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, и справедливо хвалит Тебе все Твои створения, мо праз Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, дейсною моцою Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспынно збираешь народ свой, каб ад усходу солнца и до заходу складал имени Твоему чистую ахвяру. Таму у едности з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус воскрос и спаслаў на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы Табе прынеслі на ахвяру, каб сталіся яны целом и крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynem po wieczery uziął kielich i podzięku Tobie składający błogosławił i podał swoim uczniom, każuć: «Bierzcie i pijcie z jego все, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowietu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć».
таямница веры, обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийścia у хвале. Panie, wspominaючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Його цудовне у воскресенні і у небовшесті, і чекаючи Його другого прийścia, з подякою складаем Тебе гэтую живую і святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего костела, і прийми Його як ахвяру, якой Ты пожадав бить умилостивлены, дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Ён сам учинить нас вечным даром для Тебе, каб мы змогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперш с Найсвятейшей Панной, Богородицей Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками Твоими, со святым Архангелом Михаилом, анgelами, святым Яном Павлом II, сестрой Фаустиной и всеми святыми, праз заступництва яких мы спадзяемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебя, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавый умацовать у веры и любови костел Твой, який пильгримує на землі, со слугой Твоим папам нашим Франтишком, biskupom naszym Tadeuszem, z usimi biskupami, усім духовенством и усім народом Тобой откупленным. Будь милостивый до просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою усіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, кто в Твоей ласце дышаў з гэтага свету, милостиво прими у владарство Твое, где и мы спадзяемся быть, каб разом з імі заўсёды радавацца Твоей хвале праз Христа Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам милосердости Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийścia Збавцы нашего Иисуса Христа. И моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою.
Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, a dary nas upokoje. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грахи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшов до меня, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Земля наша будет, а хлеб коммуния, им кто правде полюбил.
Молимся. Умацованные такими великими дарами, просим Тебе, Пане, учини, как мы отрымали избавенные ласки и неспинно Тебе прославляли праз Христа Пана нашего. Объявы душпастерские. 14 неделя звычайная. 6 липня у понеделок успомин святой Марии Греции, панны и мученицы. 9 липня у четверг успомин святых Августина, Джоа Жонга, presbitera i popleczników, muczenników. 11 lipnia u sobotu świata świętego Benedykta, abata i jednego z opiekunów Europy. Na tym tygodniu przypadaje pierwszy wtorek miesiąca, dzień modlitwy do świętego Michała Archanioła. U następną niedzielę, 12 lipnia, święta msza u 10:30, kiedy na to dozwolić na dworze, odbędzie тут, gdzie my тут зустрілися, на половym алтарі. Так само у наступную неделю, хто би хотів, приносим з собою воду, якою ми освятим. Відомо, як можна було користатися у хатніх условиях, умовах, warunках, не ведаю, як це сказати. Дякую за ахвяраванне на будову святыні, за спевы і праву літургічную, за прибіранне капліцы і тым, хто дежурил. Примерно полгода тому назад я написал письмо у имени нашей парафии, как нам признали реликвии святой сестры Фаустиной первого классу, czyli там кость або щось. И отрымал 3 дні тому назад отказ позитивный, что реликвии гэтыя нам будут передаденыя урочисто у Кракове, у Лагівниках, поскольку у свете пануе такая ситуация, какая есть. Не можем мы ехать пилигримкой по этой реликвии, бо добро было бы поехать якоюсь малой пилигримкой, как обставить святую имшу, отправить там имшу, и этой реликвии как нам передали. Поэтому поеду я, как делегат парафии, по этой реликвии, як Бог позволить. А коли поеду, то еще дам знать. Как так само вы молились, ну, уже не были что, в санктуарі, уже треба собирать речі різних святих. Помолимся за тих, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, іменіны, юбілеі, хто чакае і нарадзіў дзяцей. Таксама тут адносна будовы мы будем робіць планіроўку, czyli вертикалку так званую тэрыторыі, каб нас не заливала ніжняга цокольнага паверху, потому что мы хочам там уже штукатурыць, каб можна было яксьці до зімы вайсці з катэхезаю у дом, каб было уже цяпло, вядома, што. Поэтому дзякую за ўсе ахвяры, якія складаюцца на будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці. Ваши грошы не прападаюць, абяцаю, яны ідуць што да капейкі на будову. Потихоньку я штосьці адкладваю, дзесьці штосьці купляю, ну і так будова трывае. Може, яна не бачная цяпер тут вокам, бо цяпер такія працы вядуцца, которые не так спастрыгальныя вокам людскім, але нормально. Помолимся таксама за добрадзеяў, ахвярадаўцаў нашай парафіі, а таксама аб новых добрадзеях будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці і за нас даручаючы кожнага паасобку абедцы Маці Божай Ружанцовай, Тваёй абароне аддаёмся. Святая Богородица, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыном Своим нас заручай, Сыном Своим нас отдавай. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословляє Бог усемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Идите в покої Христа. Дякую, Богу.
так, анекдот, забыл про анекдот. Маю уже. Оскільки сьогодні було у читанні «Радуйтеся, вельце», так ось, треба вміти сміятися з самого себе. Ведаете, прийшов такий дурачок устраиваться на работу, ну і устроївся у дорожную службу, дали йому ведро, дали йому пензель і говорить, як малявав лінії гэтыя посередині. Ну і у перший день, глядіть, 100 метрів помалював, ну не кепска, не дрянно, ніхто столько не робить. У другий день 80. Под конец тижня тільки 5 метрів помалював. Ну і прийшов, говорить, ну добрий ти работник, але скажи нам, що здарилося? У перший день 100 метрів, вельми добре, у другий день 80. Але скажи, як це, що в останній день тільки 5 метрів? А він говорить, далеко до ведерка було ходити. Заспіваємо тепер. Святий Боже, святий Боже, святий моцний, смиротний, змилуйся над нами. Святий Боже, святий моцний, святий несмиротний, змилуйся над нами. Святий Боже, святий моцний, святий несмиротний, змилуйся над нами. От пожару, голоду, войны и заразы барани нас, Боже. От раптовной и несподіваної смерти стережи нас, Боже. Мы грешные Тебе, Бога, просим, выслухай нас, Боже. Просьба великая, каб хто буде йти ту сторону, виход один, каб взяли потихонечку якісь різні речі з собою, каб менш було носити нам. І гэта ўсё у капліцу мы там покажем, дзе што трэба разложить. Дякую вялікі, што прыходзіце. Няхай гэты час, прыгожы час недзелі будзе сапраўдным часам выпачынку. Благословление было, святый Михаил Архангеле было, не было. Святый Архангеле Михаиле, бережи нас у змаганні. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князь Йосиф Небесного, могутності Божий, скинь у пекло шатана і інших злих духом, які на слугу душ снують по світі. Амінь. Нічого не співається? Гэта ёсць дзень,